Максим Богданович. Книга. Псалтыр, покрытую няжорсткай бурай кожай, я ўзяў і срэбныя засцёжкі адамкнуў, перачытаў радкі кірыліцы прыгожай, і воску з ладанам прыемны пах пачуў. Вось псальма слічная. Як той алень шукае крыніцы чыстай, так шукаю Бога я. Як вее свежасцю яе краса жывая, як радасна далей спяшыць душа моя. І бачу я ў канцы няхітрую прыпіску, што кнігу гэтую раб Божы дзяк Гапон дзеля душы спісаў у месце ваўкавыску. Урок 7108 з пачатку дзён. 1912 год.